Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і сёння трошку у незвычайны час былі розныя накладкі, мерапрыемствы, якія змусілі нас перанесці нашу сустрэчу. Тым не менш мы, як звычайна, разам з медыадаследчыцай, эксперткай у сферы гендару і камунікацый Ірынай Сідорскай. Добрый дзень, спадарыня Ірына. Добрый дзень, радая бачыць. Ну што ж, давайте, можа быць, паглядзім, якія цікавыя тэмы можам мы закрануць, абмеркаваць, прааналізаваць. Ну і, відаць, пачнем з тэмы абароны. Таму што, як вы слушна заўважылі, ось буквально апошнія тыдні у Беларусі праходзілі пад вот гэтай эгідай гэтага слова, тэрміна абарона. Азначалі дзень сям'і, дзень абароны дзяцей, ну і гэтак далей, гэтак далей. Што не так? Ну вот здавалася б, добрыя такія, ну, как бы, даты ці там такія, што адзначыць, на што звярнуць увагу, і ўсё адно вот знайшлі да чаго, на што звярнуць увагу, скажем так. На што вы звярнулі увагу ў гэтай сітуацыі, у гэтым вот, умоўна кажучы, цыклам абароны? Думаю, галоўнае, што ніякай абароны няма, а гэта вельмі такі маніпулятыўны прыём для таго, каб узмацніць кантроль і навязваць людзям уяўленне пра тое, што значыць, хто ёсць правільны, што значыць быць правільнымі, якія погляды правільныя, якія мадэлі паводзінаў правільныя, а ўсё гэта робіцца менавіта пасват шыльдай гэтай абароны. Ну, я б нават сказала бы, што нават не два апошніх тыдня, можа крыху больш, бо як бы травень, май гэта таксама ж перамога ў другой сусветнай вайне, у вялікай чыннай вайне, і гэта ж таксама вельмі добрая нагода для прапаганды і для рэжыму гаварыць менавіта пра абарону, што мы ж ніякія не агрэсары, мы заўсёды толькі абараняемся, а вось вакол нас усе хочуць, значыць, нам нейкую шкоду нарабіць. Але былі іншыя даты, вось і пасля 9 траўня, гэта дзень сям'і, дзень абароны дзяцей, і вось гэты наратыў пра абарону ён працягваецца. Але выбачайце, што перабіваю. Ну вот вы адразу так закінулі, што тут вот как бы такія ўсе тэндэнцыі не вельмі добрыя, як бы это спроба кантраляваць, спроба маніпуляваць і гэтак далей. Слухайце, ну вот, напрыклад, добрая традыцыя, як яна там называецца? Бацькоўская кашуля для трэцяга дзіцяці. Ну што тут дрэннага, што тут за маніпулятыўнасць такая? Ну, слухайце, якраз гэты прыклад, я вось думаю, што тут добрага. Вось як, значыць, можна знайсці штосьці такое добрае. 1 чэрвеня, вось калі дзень абароны, сусветны дзень абароны дзяцей, значыць, дзяржаўныя медыа паведамілі пра тое, што у Беларусі як быццам ствараецца новая добрая традыцыя. Менавіта гэта так было абазначана. Калі у раддомах жанчыны, якія нарадзілі трэцяе дзіця, бо ў нас жа шматдзетныя сем'і, гэта сем'і, якія маюць 3 і больш дзяцей, і вось, значыць, калі жанчына нараджае трэцяе дзіця, яна атрымлівае вось такі сімвалічны падарунак, но нават не яна, хутчэй яе дзіця атрымлівае гэты сімвалічны падарунак, гэта вось гэтую кашульку ад першага, ад бацькі. Но мне, як медыаэкспертцы, тут наогул такая прастора для вось каментавання, для дэканструкцыі ўсяго гэтага. Вось вы, можа, таксама заўважылі, даволі зараз прапаганда рэдка называе Лукашэнку бацькам, хутчэй ідзе вось гэта найменаванне першы, там першы сказаў, там першы зрабіў, а вось само гэта абазначэнне бацька, яно, ну, як быццам бы ўжо пайшло з абіходу, ну, таму, што як бы яно ўжо зусім не адпавядае таму, што насамрэч робіць улада і што робіць Лукашенко. І да 2020 года, напрыклад, гэта таксама была вельмі сумнеўная метафора, але ўсё ж такі, ну, была вось гэта і дзяржаўная рыторыка пра клопат,
пра абарону, пра любоў да там дзяцей, пра тое, што значыць улада і персанальна Лукашенко клапаціцца пра грамадзян. Ну, зразумела, што пасля 20-го года, ну, які клопат? Ну, гэта толькі палка, гэта толькі гвалт, і здавалася ўжо і сама прапаганда. Ну, зразумела, што бацька, ну, зусім ужо не падыходзіць. Але вось, як быццам бы ажывілі гэтае слово. Ну і навогул, вось, значыць, зараз у іх такі лозунг «трэці бацькавы». Ну, трэцяе дзіця, яно бацькавае. Ну, я наогул, вось я як жанчына, я думаю, ну як навогул можна, ну, як бы сваё дзіця, ну, як бы камусьці аддаваць, і як наогул можна, ну, выбачайце, чужому чалавеку, чужому мужчыне прысвойваць сабе, ну, чужых дзяцей. Ну, вось наогул гэтае, што трэці... Так это ж ужо не новае, там раней казалі там про тое, што там вот, ён сам сказаў, трэці типа мой, там, так ж казалі. Он гэта гаварыў, але гэта было до 20-го года, калі ўсё ж таки была нейкая там палітыка падтрымкі шматдзетных, калі там жыллё будавалася, калі, ну, штосьці рэальна было, але ж гэтага, ну, ўжо даўно як бы няма. І вось яны рэаніміравалі гэты лозунг, і вось гэты сімвалічная гэтая кашулька. Ну, я разумею, што шматдзетная сям'я, канешне, як і не шматдзетная, але шматдзетная асабліва, ну, як бы не супраць атрымаць нейкі падарунак ад дзяржавы, калі нараджаецца дзіця. Ну, я думаю, што, ну, напэўна, як бы грошы гэта будзе лепшым падарункам. А калі гэта не грошы, ну, не ведаю, нейкі там сертыфікат на адукацыю, там яшчэ што-небудзь. Але калі вось, ну, робіцца менавіта вось сімвалічная гэта бацькава кашулька, ну, гэта ж нічога не каштуе на самой справе. Гэта вось тое, што называецца сімвалічнай палітыкай, за якой няма ніякіх канкрэтных дзеянняў, але гэта як быццам павінна паказваць, што вось, значыць, мы жывем у сацыяльна арыентаванай дзяржаве, што дзяржава клапоціцца, што нават не дзяржава, а менавіта, значыць, кіраўнік дзяржавы, вось ён асабіста клапоціцца, але, ну, гэта ж неправда. Гэта ні ў якай ступені не адпавядае рэчаіснасці. То бок, гэта как бы не вобраз нейкі, а сапраўдная вот кашулька нейкая, дзіцячая распашонка. Так, вот. Дзіцячая распашонка, якая... То бок, што і так все адно не купляюць, бо яно как бы дарагое у крамах і якасць не вельмі добрая, то таму наце все адно, как говорится, выкідаць. Вось менавіта, што гэта ж на самой справе нічога не стоіць, нічога не каштуе для дзяржавы, гэта толькі сімвалічная палітыка. Ну і дагавару, што, значыць, ну, зразумела ж, не Лукашенко прыйшоў у гэтую радзільную палату, прыйшла, значыць, Петкевіч, і, значыць, таксама, значыць, усё гэта пазіцыянуе. Ну, я ніколі як бы не ўлажу у асабістае жыццё людзей, калі гэтыя людзі не з'яўляюцца там галоўнымі чыноўнікамі і чыноўніцамі і не расказваюць, як трэба жыць. Вось як мы з вами гаварылі, у самой Петкевіч адно дзіця, 3 мужа было, трэці, адно дзіця, і яна прыходзіць гэтым жанчынам, якія нарадзілі трэцяга дзіця, і расказвае, што менавіта вось так і трэба, так правільна, і вось, значыць, дораць ад бацькі, ужо нават не ад першага, а дораць гэтыя кашулі. І мяне тады вось увесь час для мяне вось так вельмі, ну, не тое, што дзіўна, вельмі, але ўсё ж такі дзіўна і незразумела, як можна ствараць карціну таго, як павінны жыць простыя, звычайныя беларусы і беларускі, і як жывяце вы, менавіта вось чыноўнікі, улада і гэтак далей. Ну, калі вы расказваеце людзям, як трэба жыць, вы ж таксама, напэўна, павінны быць нейкім прыкладам гэтага жыцця. Але нічога гэтага не адбываецца, і вось гэты кантраст, ён вельмі такі відавочны. І, значыць, да абароны дзяцей. Вось, значыць, ладзіцца гэтая акцыя. А колькі нават мы з вами ў гэтай перадачы гаварылі пра тое, што на самой справе рэальныя дзеці, рэальныя беларускія дзеці, дзеці тыя ж самых палітзняволеных, дзеці рэпрэсаваных, дзеці тых, хто служыць у палку Каліноўскага, у іншых фарміраваннях на баку Украіны. Ну, гэта ж
ж дзеці не тое, што не з'яўляюцца аб'ектам клопату дзяржавы. Гэта ж дзеці таксама ахвяры рэпрэсій, ахвяры вось гэтага дзяржаўнага гвалту. Вось нават гэтыя дзеці. Ну і, канешне, вось гісторыя, якая таксама вось адбылася якраз напярэдадні гэтага дня абароны дзіцяці, і пра што ну, зразумела, дзяржаўныя медыа зусім не пісалі вось з тым менавіта з гэтай 1,5-гадовой дачкой грамадзянкі Гвінеі, якую 1,5 года таму назад дэпартавалі, і вось зараз толькі яна змагла, яна атрымала назад сваю дачку. Ну, гэта ж гісторыя, ну, наогул такая, ну, здаецца, гэта супраць, ну, не толькі што там клопату пра дзяцей, супраць гуманізму, супраць, ну, самых такіх агульначалавечых каштоўнасцей, традыцыйных каштоўнасцей. Але вось дзяржава так паступае не толькі супраць дзяцей неправільных беларусаў. Вось я яшчэ раз гавару, што дзяржава ўвесь час дзеліць нас на правільных і неправільных і расказвае, вось, значыць, што той жа самы клопат ён толькі ў адносінах да правільных беларусаў і да іх дзяцей. Але нават у адносінах да вось гэтай грамадзянкі Гвінеі і яе, значыць, 1,5-гадовой дачкі, якая, ну, зразумела, нічога дрэннага нікому не магла зрабіць. Но мы бачым, як бы паступіла беларуская дзяржава. Ну, гэтая сітуацыя ўвогуле как бы жудасная. Ну, прынялі вырашэнне дэпартаваць гэтую жанчыну, гэтага чалавека. Яна нарадзіла. Ну, вам што б там зрабілася, калі б яна пару месяцаў пажыла яшчэ ў Беларусі, пакуль там на дзіцё не аформілі неабходныя там дакументы, каб разам дэпартаваць. Вот што, вам не хапала, трэба было заняць месца ў дзіцячым доме, каб вот дзіцё там было? Ну, вось менавіта пра гэта ідзе гаворка, што як могуць разлучыць дзіцё з бацькамі, з маці. Толькі калі гэты бацькі, калі ў іх няма, іх лішаюць, пазбаўляюць бацькоўскіх правоў. Вось толькі тады. Але, зразумела, гэтая грамадзянка Гвінеі, яна не была пазбаўлена ніякіх бацькоўскіх правоў. У яе, як бы, ну, зразумела, яна вельмі, як бы, любіла сваё дзіця. Але ну, па-першае, як яна аказалася ў Беларусі? Гэта ж таксама таму, што зараз беларуская дзяржава і менавіта Лукашенко правакуе вось людзей з гэтых бедных краінаў прыязджаць у Беларусь і праз, значыць, Беларусь, ну, пападаць у краіны еўразвязу. Бо калі не было б такой магчымасці, ну, яна, можа, ніколі пра гэту Беларусь бы не чула бы і ніколі б не паехала. Сама гэта жанчына ўжо, як бы, ахвяра, ну, вось гэтай палітыкі беларускай дзяржавы, накіраванай супраць заходніх краін, і як вось яна на самой справе б'е і па вось гэтых мігрантах. Але калі, значыць, вось гэтая жанчына нараджае, і як, значыць, мы чытаем пра тое, што як толькі, значыць, яна нарадзіла, яе з бальніцы, значыць, яна выйшла, яна потым там некалькі дзён шукала, дзе, значыць, у якой бальніцы яе дачка, яе туды не пасялілі, яна там некалькі разоў яе толькі бачыла, гэтае дзіця, якое там нарадзілася неданошаным, якое ляжала ў гэтых куветах, тым больш, значыць, ну, патрабавала, як бы, мацярынскага клопату, апекі мацярынскай. І, значыць, вось яна 1,5 гады дабівалася таго, каб, значыць, ёй дачку вярнулі. І гэта такая сітуацыя, ну, зусім незразумела, як так магчыма, калі вось вы так выконваеце нейкія бюракратычныя, нейкія адміністратыўныя, ну, нават калі гэтыя нормы, ну, без усялякага чалавечага, як бы, эмпатыі, спачування, разумення. Я цалкам з вами згодная, ну, што не магла гэта жанчына там пару месяцаў пажыць, і потым яны бы разам бы паехалі. Нават калі гэта пытанне ў грошах, я падумала, што, ну, зразумела, існуюць нейкія там рэзервныя фонды,
фонды і гэтак далей. Але ну можна было звярнуцца нават да беларускіх грамадзян, што вось дапамагіце. І, канешне, я ўпэўнена бы, ну, сабралі б там нейкую суму, каб гэтая жанчына магла там пажыць некалькі месяцаў. Таму вось, напэўна, моя задача зараз і паказаць, што вось гэтыя прыгожыя словы пра, у данном выпадку, абарону дзяцей, яны застаюцца толькі прыгожымі словамі. Яны застаюцца вось гэтай сімвалічнай палітыкай, калі трэба пабудаваць правільную карціну свету, правільны вобраз дзяржавы, але на самой справе яны не датычаць рэальнасці, і яны не толькі што не датычаць рэальнасці, яны паказваюць, што дзеці гэта не грамадзяне, не маленькія грамадзяне са сваімі правамі, тым больш, ну, з такімі асаблівымі правамі, бо гэта маленькія грамадзяне, а што гэта, ну, вось інструмент фарміравання гэтай правільнай карціны свету. І гучыць гэта вельмі так выразна, што калі вы, напрыклад, правільныя бацькі, мы будем вам дапамагаць, альбо нават не тое, што не дапамагаць, мы не будем вам перашкаджаць і будем вось дарыць нейкія сімвалічныя падарункі. А калі вы неправільныя бацькі, ну тады, значыць, гэты рэпрэсіі, гвалт зведаеце не толькі вы як бацькі, зведаюць вашы дзеці, і вось гэта вельмі відавочна зараз. Ну так, да, тут вот гэта, конечно, один момант, и тут уже здзіўляцца не даводзіцца, потому что рэжым пераняў эту тактыку, практыку і падыходы сталінскіх часоў, калі там ворагі, дзеці ворага народа, дзеці адказваюць за бацькоў і все астатняе, і калі ты чужы, калі ты апанент, калі ты вораг рэжыма, то адпаведна стаўленне такое не толькі да цябе, але і да тваіх дзяцей, і да тваіх сваякоў, да тваіх бацькоў, колькі б там і не было, колькі мне зараз гісторый нарасказвалі тыя, хто быў вымушаны з'ехаць в эміграцыю і заскакиваюць да бацькоў там 80-90 гадоў людзям, заскакиваюць гэтыя морды, па 6 чалавек з аўтаматамі поўнай экіпіроўкі і праводзяць ператрус. А чаму 6? Чаму не 15? Чаму не 27? Прэміі ж усім трэба зарабляць, ну дык сабраліся, папёрлі б всім аддзелам, гераічныя такія мужныя людзі. Ну так що зробиш? Але тут ёсць іншы как бы такі момант. Вось вы кажаце, а тым, хто как бы альбо лаяльны, альбо ніяк не выказвае, альбо вот как бы жыве сабе спакойна, я палітыкай не інтарэсуюсь. Таму мы вот падарым распашонку. І мне гэта нагадвае, ведаеце, сітуацыю, калі вот вы казалі, ну не б выдалі там нейкую там грашовую дапамогу, а лепш было б, каб вот, як у Польшы тое ж самае, 800 плюс праграма, 800 злотых, а это фактычна 200 евро штомесяц да 18 гадоў. Ну, умоўна кажучы, такая грубая, конечно, параллель, такие выплаты штомесячныя, так і тут как бы, ну, зрабі такія выплаты. Не, ты вот як бацька з таким добрым падыходам, я вот спрычыніўся да выхавання, падарыў распашонку, ўсё, дальше как бы місію сваю выканаў і пашоў займацца вялікімі геапалітычнымі справамі, а вы тут дальше разбірайцесь самі. Я згодная, але я яшчэ дадам, можа, што тут яшчэ важна, не толькі што менавіта вось Лукашенко прычыніўся, ну як бы асабіста, персанальна і гэтак далей. Гэта зразумела, але ўсё ж такі ён яшчэ раз паказаў вось гэту правільную мадэль краіны, і бо сям'я гэта же што? Гэта ж такая маленькая мадэль краіны. І вось калі ён гаворыць пра традыцыйныя каштоўнасці у як бы двукоссі, калі ён, значыць, вось пра гэтую бацькавую распашонку, гэта ж таксама паказвае, што сям'я, яна якая? Яна іерархічная. Вось ёсць бацька, як галоўны чалавек, вось той, хто, значыць, як быццам бы абараняе, але гэта менавіта вось такая структура з іерархіяй,
ва ўсіх як бы свае канкрэтныя ролі, вось маць нараджаць, выхоўваць, там клапаціцца, гэтак далей. Бацька, вось гэта абарона, гэтыя падарункі сімвалічныя, у кожнага вось свая роль, у кожнага гэта іерархія. Ну так гэта ж і ёсць вось тая мадэль краіны, якую як бы Лукашенко сапраўды абараняе, што гэта не там не ведаю, не прастора там нейкага бяспекі, павагі, падтрымкі, а гэта такая іерархія, у кожнага вось свая функцыя. І вось такая сям'я правільная, і значыць правільная такая краіна. А калі вам такая сям'я не падабаецца, ну тады, значыць, вы неправільныя, тады вы не можаце нават называцца беларусамі, тады вы, значыць, не ў супольнасці, вы не беларусы. І вось, да, калі, як вы гаварылі, калі апаненты, яны пераўтвараюцца ў ворагаў і персанальных улады, і як быццам ворагаў грамадства. Але калі паглядзець далей, то нават тыя, хто как бы вот, ну нібыта свой, але вот з гэтай, як там казалі, кармавой базы, якім можна распашоначку падараваць з барскага пляча, а далей то ўсё адно ідзе падзел. Для адных сядзіце дома і ідзіце вучыцеся у ВНУ сваіх мясцовых, а вот коленькі, напрыклад, надо ў пекінскі універсітэт, і дачкам і сынам высокіх чыноўнікаў ім можна куды-нибудь у Брытанію, у Англію паехаць вучыцца, а тут сядзіце тут. Как бы той, который вышэй за Бога, няроўна дзеліць. Ну і вось, і калі б мы там, я не ведаю, калі б гэта адбывалася яшчэ ў 20 там веку, калі не было інтэрнэту, калі б не было сацыяльных медыа, ну можа як бы там частка людзей пра гэта бы не ведала, і можа бы шчыра бы думала, што вось тое, што там гавораць гэтыя кіраўнікі, яны самі як бы адпавядаюць гэтым мадэлям паводзінаў. А калі мы ўсё гэта ведаем, калі вось гэтая інфармацыя, яна як бы ёсць усюды, вот як можна гаварыць людзям, як яны павінны жыць, калі вось я цалкам згодна, ты сам і тваё кола, но жыве зусім па-іншаму. Як тады вось ты можаш гаварыць, ведаючы пра тое, што тыя, хто цябе чуюць, яны гэта ведаюць? Давайте яшчэ да іншай тэмы. Вы ў сябе пазначылі, дарэчы, можа зараз не райце, там у мяне некаторыя тэхнічныя праблемы, тэхнічны перапынак, можа мы праз некаторы час параім. Ага. Ну, у любым выпадку майце на ўвазе, што будзем раіць падпісвацца на тэлеграм-канал спадарыні Ірыны Сідорскай. Хто ў курсе, той ведае, хто не ў курсе, у бок адмінстрыма праз нейкі час. Вы напісалі пра тое, што, дарэчы, для сябе адкрыў, я не ведаў, можа не паглыбляўся, можа не цікавіўся, але што аказваецца існуе Нацыянальны савет па гендернай палітыцы ў Беларусі. Вот, а вы говорите, вот не звяртаюць увагу, цэлы нацыянальны савет па гендернай палітыцы. Не здзіўлюся, калі там адны мужыкі сабраліся. Не, там такая даволі стракатая кампанія, але тады давайте спачатку, можа, давайте адразу скажам, што гендерная палітыка існуе ў Рэспубліцы Беларусь. Гэта не лаянкавае слова, гэта не толькі мы з вами тут пра гендер гаварым. Ну такія, ну ціха. Але гэта, напэўна, яшчэ раз паказвае, што некаторым можна гаварыць пра гендерную палітыку ў Беларусі, а некаторым нельга. Но вось калі нашыя слухачы нават зараз зайдуць на сайт Міністэрства працы і сацыяльнай абароны, яны знойдуць вось спецыяльныя укладкі, которые прысвечаны менавіта гендернай палітыцы Рэспублікі Беларусь, і там ёсць даволі шмат інфармацыі і, значыць, такой факталагічнай, і там ёсць, значыць, важныя дакументы. І так, гэта гендерная палітыка, яна існуе ў Беларусі з пачатку 90-х гадоў. Вось тады, калі, значыць, Беларусь падпісала ўсе важнейшыя дакументы ў гэтым напрамку. Яна існуе, яна, вось яшчэ раз, не з'яўляецца дэ-факта чымсьці
камусьці няправільным, там нават як бы шкодным і гэтак далей, але ну напрыклад як бы мой досвед менавіта як гендернай даследчыцы ў 20-21 годзе мой досвед быў звязаны менавіта з тым, што я якраз і займалася развіццём, каментаваннем і аналізам гэтай гендернай палітыкі. І пакінуць краіну мне давялося менавіта праз тое, што я са сваёй каляжанкай вяла менавіта вось такі тэлеграм-канал, які быў прысвечаны аналізу той самай гендернай палітыкі. Але вось гэта вельмі такі яскравы прыклад, што гендерная палітыка ў Беларусі існуе, але гаварыць пра яе можна толькі правільным людзям, бо гэтыя людзі будуць яе, зразумела, не крытыкаваць, не будуць даваць там нейкія рэкамендацыі, як яе можна палепшыць, а будуць выкарыстоўваць гэтую гендерную палітыку для таго, каб паказаць, што паглядзіце, так Беларусь же так гэта вельмі такая перадавая краіна, гэта вельмі нармальная краіна, цывілізаваная краіна. Паглядзіце, як у нас усё добра з гендернай роўнасцю. Таму так, гэта гендерная палітыка існуе, але існуе хутчэй на паперы, на самой справе, хутчэй на паперы. Яна вельмі прыдатная беларускай дзяржаве, калі трэба справаздачыцца на вось гэтых высокіх узроўнях Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, альбо там на іншых падобных структурах. Бо калі мы возьмем лічбы, мы таксама у нашай перадачы пра гэта гаварылі, у гендерных рэйтынгах Беларусь выглядае досыць няблага. Мы там 10-30-е, 40-е, сярод там 160-200 краінаў. Вось быць нават там 40-вымі, гэта як быццам досыць добра. Але гэта, па-першае, дакладна не заслуга нынешняй улады. Гэта тое, яна якраз выкарыстоўвае улада тое, што было зроблена грамадзянскай супольнасцю, тое, што нават засталося як бы, так гістарычна абумоўлена у тым ліку і, напрыклад, вось гэтым савецкай масавай адукацыі жанчын, тым, што жанчыны ў савецкі час заўсёды працавалі і гэтак далей. Але нават у гэтых гендерных рэйтынгах у Беларусі зараз негатыўная дынаміка. Вось там, напрыклад, 5 і 10 гадоў мы там у нас былі месцы там 28-е, 29-е. Зараз, як я гавару, 41-е, 42-е і гэтак далей. Мы як бы наадварот, у нас гэта негатыўная дынаміка. Але так, у нас існуе гэты савет па гендернай палітыцы. Ён межведамственны, таму там ёсць людзі з розных міністэрстваў, з розных арганізацый. Раней там заўсёды былі, між іншым, кіраўніцы жаночых фемінісцкіх арганізацый. Да 20-21 года яны там былі. Зараз я вось учора толькі зайшла на гэты сайт, паглядзела, значыць, там не поўны склад гэтага савета, там няма ні адной прадстаўніцы, ніводнага прадстаўніка менавіта не дзяржаўных арганізацый. Нават я ўжо не гавару, што гэтыя недзяржаўныя арганізацыі, хутчэй за ўсё цалкам дзяржаўныя, але зараз там толькі прадстаўнікі вось міністэрстваў і ведамстваў. І яшчэ раз, гэта палітыка існуе для таго, чтобы паказваць, як быццам Беларусь нармальная краіна. І каб мець яшчэ нейкае прадстаўніцтва, нейкі дыялог, і, зразумела, нейкую камунікацыю, у тым ліку нейкія сумесныя праекты з вось гэтымі, перш за ўсё, аанаўскімі структурамі, бо ёсць жа гэты мэта ўстойлівага развіцця, пад якімі Беларусь падпісалася, і мэта нумар 5 гэта роўнасць магчымасцяў паміж мужчынамі і жанчынамі, дзяўчынкамі і хлопчыкамі, і як бы Беларусь павінна гэта ўсё выконваць. Але яшчэ вельмі важна сказаць, што гэта гендерная палітыка, яна заўсёды ў такой кантраверсіі з дэмаграфічнай палітыкай. Бо як бы гендерная палітыка існуе, але галоўнай з'яўляецца для беларускай дзяржавы вось гэта дэмаграфічная палітыка, і гендер таксама выкарыстоўваецца вось менавіта інструментальна, а як нам матываваць жанчын нараджаць больш. Вось як бы задача гэтай гендернай палітыкі, а не роўнасць як такавая.
Ну так, сапраўды, вось бачыце, оказывается, і гендерная палітыка ёсць, і дакументы ёсць, і нібыта ўсё вельмі добрыя і правільныя. Як піша каментатор под нікам Кін, так у нас і Канстытуцыя лепшая ў свеце па тэксце. Я вам больш скажу, мне не толькі Ярмошына, але і незалежныя эксперты па выбарчым заканадаўстве казалі, што у нас і выбарчае заканадаўства вельмі добрае, правільнае і ледзь не лепшае ў свеце. Але тут же ситуация такая, як аднойчы мне сказала Ярмошына, неважна, як галасуюць, галоўнае, як лічаць. Правапрымяняльная практыка, так і ў дадзеным выпадку з гендернай палітыкай. Таму яшчэ раз, мы с вами робім вельмі важную справу і не ведаю, напэўна, і важную з пункту гледжання дзяржавы справу, бо яшчэ раз у Беларусі ёсць гендерная палітыка, мэтай якой з'яўляецца гендерная роўнасць у правах і магчымасцях мужчын і жанчын. Вось толькі не разумею, чаму мы гэта робім не толькі як бы без падзякі і шанавання дзяржавы, а наадварот, у ситуации репрессий, у ситуации як бы у ситуации репрессий, бо яшчэ раз, беларуская дзяржава, яна подписала важные міжнародныя документы і як бы, узяла на сябе абавязки дасягнуць, прымаць меры по дасягненню гэтай гендернай роўнасці. Гэта, прыкладна тое самае, якія мэты як бы мы ставім сваёй перадачай. Роўнасці вот это, як Лукашенко не казаў, айфоны, плафоны, роўнасці вот это ж, моўнасці. Вон, прапаганда працягвае гаварыць пра традыцыйныя каштоўнасці, а не пра роўнасці, пра традыцыйныя каштоўнасці, бяспеку і неабходнасць абараняць краіну ад знешніх і ўнутраных ворагаў. Вот, танкі лязгаюць гусеніцамі, а вы кажаце. А унутраныя ворагі, напэўна, гэта мы з вами. Уже не ўнутраныя, мы ўжо знешнія, але вельмі шмат засталося такіх же, которые заціхарылись і точат ножы, чтоб спину рэжыму воткнуць. Так вось, гэта ж яшчэ для чаго ўсё робіцца. Калі, значыць, дзяржава гаворыць, што, значыць, вакол пагрозы, і звонку пагрозы, і ўнутры пагрозы, значыць, што павінны зрабіць тады грамадзяне? Тады грамадзяне павінны вось як бы аб'яднацца вакол сцяга, аб'яднацца вакол кіраўніцтва, як бы усе свае там дыскусіі паміж сабой, прыпыніць хаця б на час і як бы, згуртавацца і быць яшчэ больш лаяльнымі, чым як бы у звычайны час. Гэта ж усё робіцца вось яшчэ раз для чаго? Для чаго ствараюцца ўсе гэтыя уяўныя пагрозы? Каб людзі, каб грамадзяне былі лаяльны ўладзе, каб яны не думалі, што зараз не час бачыць свае рэальныя праблемы, тым больш не час крытыкаваць, не час штосьці мяняць, бо паглядзіце, усе ж як бы хочуць тут, значыць, нейкую шкоду Беларусі прычыніць. Таму прапаганда вось так яна працуе. І вось гэта лаяльнасць і паказаць, якой павінна быць правільная краіна, правільная сям'я, правільная жанчына, правільны мужчына і гэтак далей. Вось як бы задача сённяшняй улады. І прапаганда, і не толькі прапаганда, а ўвесь ідэалагічны апарат вось гэтых дармаедаў ідэалагічны пад ідэалогіі вельмі так актыўна пачаў працаваць, дакладней апрацоўваць мазгі маладых падрастаючага пакалення, як кажуць. Вось мы зараз глядзелі, як фактычна прымусам заганяюць под пагрозай там нейкай там кампенсацыі, штрафаў, выплат дзяцей, я так разумею, найперш ж такі хлопцаў, дзяўчат пакуль яшчэ не, але пакуль у гэтыя нейкія там ваенна-патрыятычныя лагеры, зборы для дзяцей, і потым маршаруюць і под Кацюшу. Не, я, конечно, разумею, што яны там не будуць спяваць там мы выйдзем шчыльнымі радамі, ці там ой, змагаліся мы, ой, стаміліся, ці там яшчэ што-нибудь, але вот гэтыя Катюшы,
давайте яшчэ там что-нибудь, Божа, цара харані, паспяваць. Ну так, пра гэта таксама абавязкова сказаць. Між іншым, гэта ж таксама, гэта яшчэ дзеці, між іншым, вось якая абарона дзяцей і гэтак далей. Тры моманты як мінімум тут бачу. Па-першае, гэта мілітарызацыя дзяцінства, мілітарызацыя юнацтва, мілітарызацыя адукацыі, гэта вельмі дрэнна. Я думаю, мы с вами яшчэ паспелі застаць, калі вось мы вучыліся таксама штосьці падобнае, але як бы думалі, што ніколі больш такога не будзе. Гэта ўсё, вось гэтая мілітарызацыя, гэта зразумела асобная тэма, але гэта вельмі шкодна, асабліва вось для маладых. Па-другое, гэта вось тое, што вы сказалі, пад якой ідэалогіі гэта робіцца, пад савецкай ідэалогіі. Вось замест дэсаветызацыі, там дэкаланізацыі, вось як бы яшчэ раз гэтая ностальгія, гэта як бы ностальгія вось па уже нават вось для каго гэта ностальгія? Можа для Лукашэнкі нейкая ностальгія, дакладна ж не для гэтых 15-16гадовых дзяцей, якія там, можа, бацькі іх ужо нічога гэтага не засталі. Але вось так ствараюцца міфы пра тое, што вось у Савецкім Саюзе было добра, а значыць там усё, значыць, людзі... Нічого, зараз вернуцца талоны на бензін і зразумеюць, як было добра ў Савецкім Саюзе, а там яшчэ і на калбасу. Пра гэта таксама. І вось значыць, вось мілітарызацыя, саветызацыя, стварэнне міфа пра тое, што, значыць, як быццам Савецкі Саюз і вось такая імперыя, гэта было добра. І трэцяе, вось тое, што вы сказалі для хлопцаў, так гэта ж тая самая мадэль таксічнай маскуліннасці, супраць якой, я як бы увесь час тут выступаю. Па-першае, я наогул не вельмі, мне падабаюцца, калі вось так падзелены дакладна ролі паміж у данным выпадку хлопчыкамі і дзяўчатамі. Усё ж такі свет зараз зусім іншы, чым быў ён раней. І зразумела, вось гэты такі лагер з такой вось мілітарызацыі, гэта такая вельмі прыдатная пляцоўка, каб выхоўваць гэтых хлапцоў менавіта ў ідэалогіі таксічнай маскуліннасці. Што вось вы, мужыкі, вы павінны быць такімі, вы не павінны быць наадварот, вось, значыць, там, не ведаю, нейкімі рэфлексіўнымі, эмпатычнымі, вось вы павінны ведаць правільную мадэль света, калі у вас ёсць камандзіры, тое, што гавораць камандзіры, гэта не, значыць, абмяркоўваецца, гэта выконваецца, а калі вы будзеце, значыць, правільнымі мужчынамі, то таксама вы станеце камандзірамі і будзеце, значыць, даваць загады іншым. Вось так і выбудоўваецца. Нават яшчэ вось гэтыя хлопцы не пайшлі ў армію, там хтосьці, можа, не пойдзе, але вось пра школу гэтая мадэль таксама выхоўваецца. І гэта вельмі, гэта вельмі несучасныя рэчы, гэта вельмі такія кансерватыўныя рэчы. І гэта вось мы столькі ў нашай перадачы гаворым супраць культу сілы, культу гвалту. А вось такія лагеры, гэта месца, дзе гэты культ сілы і культ гвалту як бы прадукуюцца. Так, Хеджигер настойліва просіць, каб спадарыня Сікорская, Сідорская, толькі што размаўлялі пра міністра Сікорска, адклалася ў галаве. Спадарыня Ірына пракаментавала сітуацыю з Лахвічам, я не ведаю, наколькі ўсё ж такі тут у яе кампетэнцыі гэта ўся сітуацыя. Калі ёсць што сказаць, то калі ласка. Штосьці скажу. Вось якраз мне здаецца, вось менавіта ў гэтай кантэксце таксічнай маскуліннасці. Я вельмі не люблю вось гэтых прыніжальных відэо у такім кадыраўскім стылі. Мне здаецца, гэта вось менавіта такі кадыраўскі стыль, калі людзей публічна прымушаюць вось так вось публічна у чымсьці каяцца, і не толькі, напрыклад, вось штосьці сказаць, там хтосьці паглядзіць, хтосьці не паглядзіць, а рабіць штосьці са сваёй знешнасцю, якая, як бы будзе доўга з табой і будзе як бы шмат якім людзям паказваць тваё прыніжэнне. Вось я думаю, гэта і ёсць та самая таксічная маскуліннасць. Калі вось, гэта ж зразумела, што гэты чалавек,
вымушаны быў так зрабіць. Ён так не думае, ён як бы у яго зусім іншыя перакананні, але вось у гэтай сістэме, у якой ён знаходзіцца для свайго выжывання, для свайго выжывання ён вымушан так рабіць. Мне вельмі не падабаюцца такія рэчы, мне спадабалася, што іншыя людзі яго падтрымалі і зрабілі вось менавіта са сваёй знешнасцю самі гэта, і ў тым ліку падтрымала жанчына. Гэта для мяне таксама было вельмі важна. І я вось таксама, можа, не то што браіла мужчынам, вось звярнуць на гэту увагу, на тое, калі вось ёсць нейкае вось гэта прыніжэнне, вось тое, што называецца нізкім статусам. І гэта звязана, напрыклад, не толькі з гомафобіяй, а гэта звязана з тым, што як быццам ёсць прыкметы мужнасці, напрыклад, не выконваць так званую гразную, чорную, брудную працу, там, напрыклад, у месцах зняволення. Альбо змяняць сваю знешнасць так, каб, значыць, пазбавіць сябе ад гэтых прыкмет мужнасці, там, вусоў, чымусьці такога. Вось гэта тое, што называецца і гэтай таксічнай маскуліннасцю. І гэта дакладна не працуе на дэмакратыю, гэта дакладна не працуе на новую Беларусь. І калі вось мы пазбавімся гэтага разумення свету як такога, дзе ёсць начальнікі і падначаленыя, а дзе ўсё ж будзем разглядаць свет, дзе кожны і кожная маюць правы, і кожная будзе з павагай адносіцца да іншых, я думаю, чым хутчэй мы гэта рэалізуем, тым хутчэй будзе вось гэта наша новая дэмакратычная Беларусь. Дзякую вялікі, спадарня Ірына. На жаль, не ўсе тэмы паспелі закрануць, але трэба ўжо сёння. Ці, можа быць, нешта вот абавязкова хацелі... Давайте, можа, скажам што-нибудь такое больш, можа, пазітыўнае. Сёння ўжо чацвер, скора будуць выходныя, і хто яшчэ, можа, не глядзеў вось гэтай камедыі на Netflixу Ladies Fest, альбо там дамы наперад, напэўна, альбо спачатку дамы, напэўна, так можна перакласці, то я раю паглядзець. Гэта якраз такая вельмі гендерная камедыя, там вельмі шмат і гумару, там ёсць і сатыра, там свет такі, там паказана, вось там якраз вельмі добра паказаны ўсе гендерныя стэрэатыпы, гендерная такая сістэма свету, і што будзе, калі гэта сістэма зменіцца, не прыйдзе да гендернай роўнасці, а калі наадварот, значыць, замест патрыархата як бы ва ўладзе будуць выключна жанчыны. Таму я раю нашым слухачам, гледачам паглядзець, і, можа, мы ў наступны раз таксама гэта абмяркуем. Так, да, Бесед піша: сябры, дзякую, вітаю ўсім, вельмі добры этэр, дзякую Еўрарада і спадарыня Ірыне. Кіну, калі раптам ўсё ж таки інтэрнэт ведае ўсё, дрэнна шукалі. Спадарыня Ірына і мае і сям'ю, і мужа, і дзяцей, усё как бы у гэтым сэнсе не падкапаешся, так што ўсё добра. І самае галоўнае, што яна мае экспертныя скілы, за якія мы яе найперш і цэнім, і заўсёды вельмі радыя бачыць у нашым эфіры. Не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарада, ставьте свае падабайкі, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы, жыве Беларусь.